Доброго ранку. Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку! Хлопчики, зараз я вам такий цуд покажу. Дивіться, не надивіться. Заінтригувала Кася. І що гэта за цуд? Словами його не передать, треба глядеть. Так, Кася, ми готові глядіти вельми уважливо. Тады прапаную пачынаць здзіўляцца. Толькі зірніце на гэтыя неверагодныя фотаздымкі. Ого, і сапраўды, штосьці вельмі незвычайнае і казачнае. Згодны, Глеб, гэта сапраўднае прыроднае дзіва, але небяспечнае. Кася, нам патрэбны падрабязнасці. Гэты прыродны цуд адбыўся ў горадзе Форт-Эры, які знаходзіцца ў Канадзе. Гэты цуд там кожны год адбываецца? Не, такая лядовая казка атрымалася пасля шторму, калі вялізныя хвалі з возера накатвалі на бераг і замярзалі. Ух, выглядае як месца жыхарства снежнай каралевы. Так, цэлы лядовы свет. Дзіўна тое, што гэтае месца ў горадзе набярэжнае, якая мае назву Крыштальны пляж. І што тут дзіўнага? Няўжо ён сапраўды крыштальны? Уся справа ў тым, што назвалі яго так не з-за лядовай казкі, а з-за чыстай вады ў возеры. Аднак пасля такога дзіва ён стаў крыштальным ва ўсіх сэнсах. Менавіта так. Гэта, вядома, неверагодна прыгожа, аднак вельмі небяспечна. Гэта так, Лесік. Прырода быццам кажа кожнаму з нас, што яе трэба паважаць і прыслухоўвацца да яе. А я ведаю, што ў свеце існуюць лядовыя казкі, якія не толькі прыгожыя і дзіўныя, але і бяспечныя. Як цікава! І дзе іх можна ўбачыць? Я прапаную адправіцца ў невялічкае падарожжа. Добра, дзяўчынкі і хлопчыкі, запрашаем! Паглядзець на сапраўднае зімовае дзіва можна, напрыклад, у горадзе Сапара, што ў Японіі. Там кожны год праходзіць снежны фестываль. Ой, ну якая прыгажосць! І гэта ўсё з сапраўднага снегу? А як жа? І горкі, і лёд, і снег, усё сапраўднае. Колькі ж там розных забав! Усё так. Ёсць там і гіганцкія лядовыя скульптуры, і сапраўдныя снежныя вуліцы, і пляцоўкі для гульняў. Цікавае месца! Я б зазірнуў на такі фестываль. І я! У мяне падрымалася столькі фотаздымкаў! І я б таксама хацеў, як сцігануў бы з самай высокай лядовай горкі. І акурат у наш добраранкавы пакойчык! Гэта чаму? Ну як чаму? Каб паспець паглядзець мультфільм! Дзяўчынкі і хлопчыкі, далучайцеся! Хлопчыкі, у мяне да вас ёсць пытанне. Мы цябе слухаем, Кася. Вось як вы лічыце, якія жывёлы ў лесе з'яўляюцца не проста ляснымі жыхарамі, а сапраўднымі аматарамі агароднікамі? Агароднікамі? І ў лесе? Штосьці я цябе не разумею, Кася. І я таксама. Так, хлопчыкі, даю наступную падказку. Хто з жывёл арудуе лычом быццам рыдлёўкай? Кася, ты маеш на ўвазе дзіка? Менавіта так. А сапраўды, дзікія кабаны, як маленькія трактарчыкі, перакопваюць зямлю ў пошуках ежы. І не проста перакопваюць, а робяць такім чынам у лесе неабходную працу. Дапамагаюць раслінам сеяцца і прарэжвацца. Атрымліваецца, што дзікі сапраўдныя агароднікі. Атрымліваецца, што так. А давайце больш падрабязна пазнаёмімся з гэтымі жывёламі. Падтрымліваю і запрашаю ў лес. Дзікія кабаны, альбо віпрукі ці дзікі, знаёмы ўсім сваёй сілай і вынослівасцю. А яшчэ здольнасцю прыстасоўвацца да розных умоў жыцця. Менавіта таму яны аднолькава добра сябе адчуваюць і ўлетку, і ўзімку. У ежы дзікі непераборлівыя, могуць есці і жалуды, і карэньчыкі, і садавіну, і насякомых, і нават маленькіх жывёл. Галоўны дапаможнік дзікоў у пошуках сняданкаў, абедаў і вячэр – гэта нюх. Асабліва зімой, калі навокал снежныя сумёты. Таму часта можна ўбачыць, як дзікі кабан рые лычкам снег. Жывуць віпрукі невялічкімі гуртамі, сямействамі. А калі з'яўляюцца малыя, статак нагадвае сапраўдны дзіцячы садок, дзе парсючкі гуляюць, дражняцца і свабодна
божеволять. А яшчэ гэтыя жывёлы вельмі любяць паспаць. Зімовы сон у іх цягнецца 10 гадзін на дзень. Цікава, што для такой важнай справы дзікі будуюць сабе сапраўдныя гнёзды. Гэта галоўнае зімовае правіла не спаць на снезе. Падчас сну кабаны шчыльна прытуляюцца адзін да аднаго, каб зберагчы цяпло. Усё сямейства спіць у адным гняздзе. А калі навокал вельмі холадна, кабаны могуць легчы і ў 2 слаі. Спяць жывёлы усе разам, дзяжурных у іх няма. Да і хто адважыцца падысці да ляснога драпежніка? Аднак на выпадак, калі дзікам пагражае небяспека, прырода надзяліла іх вострымі ікламі і капытамі. Іклы ў жывёл растуць усё жыццё і лічацца галоўнымі сродкамі абароны ад іншых драпежнікаў. А яшчэ дзікі сапраўдныя веліканы, важаць ад 70 до 150 кілаграмаў. Нягледзячы на тое, што выглядаюць жывёлы нязграбнымі, яны добра і хутка бегаюць і пераадольваюць вялікія адлегласці. А форма капытоў дапамагае дзікам з лёгкасцю рухацца і па неглыбокім снезе, і па балоцістых мясцінах. Дзікія кабаны лічацца вельмі небяспечнымі жывёламі, таму ў лесе патрэбна быць надзвычай уважлівымі. Галоўнае пры сустрэчы не рабіць рэзкіх і гучных рухаў і не паварочвацца да жывёлы спінай. А яшчэ заўжды памятаць, што для лясных жыхароў мы госці, таму ў лесе павінны паводзіць сябе выхавана, з павагай ставіцца і да жывёл, і да раслін. Ну і цікавыя ж яны, нашы лясныя агароднікі. І цікавыя, і магутныя, і сапраўдныя сем'яніны. Аднак дзікія кабаны вельмі небяспечныя, і памятаць пра гэта трэба заўжды. Падтрымліваю. А яшчэ запрашаю усіх нашых тэлегледачоў на мульціпаказ. Оказывается, столькі неверагодных жывёл у нашым свеце. Гэта так. І маленькія, і вялізныя, і прыткія, і памяркоўныя, і прыгожыя, і пужлівыя, і самыя-самыя розныя. І незвычайныя, і вельмі-вельмі цікавыя. Як, напрыклад, адзін маленькі звярок, які заўсёды ходзіць з букетикамі. Збірае букетики? З кветачак? І з кветачак, і з іншых раслін. І што гэта за звярок такі? А вось зараз разам і даведаемся. Сябры, прапаную вам пазнаёміцца з самым мілым фларыстам у свеце пішчухай. Пішу кем? З пішчухай. Сапраўды, гэты звярок мае такое імя? Відаць, ён увесь час пішчыць, таму яго так і празвалі. Так і ёсць, Лесік. Але ж вядома, ён за другую сваю асаблівасць. Так, Кася, казала ты пра асаблівасць збіраць букетики. Менавіта так. Незвычайны звярок і так міла выглядае. Быццам пушыстая мышка ці хамячок. Аднак, нягледзячы на гэта, пішчуха на самой справе сваячка зайцаў. Вось гэта паварот. Не можа быць, яна ж такая маленькая і зусім на іх не падобная. А вось так. У прыроды свае правілы. Кася, раскажы ўсім, дзе жыве гэтая пішчуха? У нашай краіне іх не сустрэнеш. Глеб, ты правільна заўважыў. У Беларусі пішчуха не жыве, таму што гэта горны звярок. І якія горы ёй больш за ўсё падабаюцца? Часцей за ўсё сустракаюцца пішчухі ў Гімалаях, на Цянь-Шані, Алтаі і іншых горных рэгіёнах. А што яны там робяць? Сярод камянёў даволі сумна. Вось тут і памыляйся ты, Глеб. Пішчухі вельмі актыўныя. Улетку яны нарыхтоўваюць сабе харч на зіму і нават робяць сапраўдныя стажкі з сена. Значыць, яны не толькі фларысты, яны яшчэ і горныя фермеры. Усё так. І фермеры, якія пішчаць. Яны пішчаць так гучна, што нават турысты ў гарах здзіўляюцца. А пішчаць яны навошта? Каб здзіўляць турыстаў? І не толькі. Так пішчухі перадаюць сігналы адна адной. Калі небяспека, ці калі ежу знайшлі, ці суседаў бачылі. Атрымліваецца, што пішчухі заўсёды на сувязі. Ага, заўсёды онлайн. Аднак, Кася, з якім цікавым зверам ты нас пазнаёміла?
Нам вельмі спадабалася. Ой, я так задоволена. Справилися не горш за Лесіка, правда, сябры? Ну а зараз я запрашаю всіх на мультипоказ. Дзяўчынкі і хлопчыкі, мы пачынаем. Сябры, які цудоўны ранак у нас атрымаўся. І добры, і цікавы, і утульны. Аднак надыходзіць час развітвацца. Мы жадаем усім добрага настрою, новых адкрыццяў і цікавых сустрэч. Ну, а мы, як заўсёды, сустрэнемся з вами зранку У нашым добраранку!